Добрый вечер, шановні сябры. Моє ім'я Денис Садовський. Я экономист, кандидат у депутаты Палаты представников по 103-й Московской округе. Я христианский демократ, прихильник демократичних сил. Я йду у одній команді кандидатів від об'єднаних демократичних сил. Команді, яка справді може змінити ситуацію у нашій країні. Ми виступаємо за те, щоб у Білорусі почалися проводитися сумленні і справедливі вибори, щоб депутатів не призначала влада, а насамрэч вибирали люди, громадяне Беларуси. Мы выступаем за то, чтобы в Беларуси пошли проводиться сумленные и справедливые выборы. Ни для кого не секрет, что за последние 14 год усе выборы в Украине влада фальсификует. Так само фальсификуются и гэтые парламентские выборы. У выборчей комиссии, якія лічаць голосы выборщиков, не прошел амаль ніводны представник демократичных сил. Людей, якія идут незалежными кандидатами, звольняют с працы, выключают университетов, оказывают моральный тиск. Такого в нашей краине быть не повинно. Белорусы – мудрый народ и сами могут вырашить, ці трэба ім удзельнічаць в так званых выборах, якіх насамрэч і няма. Беларусь пакутае ад мноства праблем, якія ўлада не вырашае і показала, што вырашыць ужо не можа. Ситуация с коштами на продукты и харчовые продукты переходят уже усе межы. С экрана телебачення нам распавядаюць, што жыць становіцца ўсё лепш і лепш, а прыходзіш у краму і разумееш, што заробку добра, калі хопіць на тое, каб выжыць. Мы не за стабільную беднасць, мы за прагрэсіўны рост. Карупцыя ўжо даўно прапітала ўсе органы кіравання, з самага нізу і да вяршыні. Ні адзін больш-менш важнае пытанне нельга вырашыць без хабару. Не дасі, не чакай хуткага альбо станоўчага адказу. Ні ў ЖЭСе, ні ў кабінеце чыноўніка, ні ў лякарні. Дарэчы, ахова здароўя па факту даўно ўжо не з'яўляецца бясплатнай. Хочаш хутка і якасна – плаці. Хочаш як бы бясплатна – стой у чарзе і хварэй. Што мы бачым навокал? Падзенне маральнасці, п'янства, разбурэнне сям'і. Людзі не бачаць аптымістычнай будучыні. Ніякая дзяржаўная ідэалогія не можа гэта вырашыць. Без бачання перспектывы людзі проста співаюцца. Той або іншай стадыі алкагалізму хворыя 30% беларускіх мужчын. Больш за 70% шлюбаў разваливаюцца. Беларусь выйшла на першае месца ў свеце па колькасці самагубства. Кожны год родныя матулі забіваюць 60 тысяч сваіх дзяцей, робячы аборт. А гэта насельніцтва цэлага вялікага горада. Усё гэта, як толькі нацыянальнай катастрофай назваць, немагчыма. А ўлада кажа, што у нас все стабільна, мірна і ціха. Сапраўды стабільна і ціха, як на могілках. Сітуацыя ў краіне вельмі складаная. Вырашаць яе трэба ў корані. Дэмакратычныя сілы хацяць змяніць гэту сітуацыю. Усім нам патрэбны перамены да лепшага. Нельга мірыцца з хлуснёй. Яна ёсць паўсюль. Большасць людзей бачаць, што адбываецца навокал, але яны маўчаць. Я хацеў бы сказаць кожнаму з вас, што маўчаць гэта горш, чым рабіць зло. Толькі разам мы зможам змяніць нашу краіну. Але падкрэсліваю, што без веры ў Господа гэтых змен дасягнуць немагчыма. Мы, беларускія хрысціянскія дэмакраты, верым, што Беларусь адродзіцца праз веру ў Бога, моцныя сем'і, сумленнасць і працавітасць нашага народу. Мы перакананы, што Беларусь – гэта сэрца Еўропы, а не забітая правінцыя. Мы, беларускія хрысціянскія дэмакраты, лічым, што грамадства, эканоміка, палітыка павінны грунтавацца на хрысціянскіх прынцыпах, праўдзе, свабодзе, справядлівасці. Я, Денис Садовскі, не сумняюся, што час няздольных і непрафесійных кіраўнікоў ужо прайшоў. Я бачу, якая краіна у нас есть сёння, і я бачу, якая яна будзе заўтра. Гэта будзе іншая краіна. У перамены трэба верыць. Мы разам з вами зможам змяніць нашу краіну. Дарагія сябры, далучайцеся, будзем разам. Тэлефануйце 99 84 902. Верым, можам, пераможам.